Беласток, бліжэйшы да Беларусі буйны польскі горад, невыпадкова стаў галоўным цэнтрам беларускага грамадскага жыцця ў Польшчы. На гэта наклалася і размяшчэнне на беларуска-польскім, дакладней ліцвінска-мазавецкім памежжы і даўняя традыцыя беларускага руху ў гэтым буйным прамысловым і адміністрацыйным цэнтры царскай Расіі і міжваеннай Польшчы. У Беластоку сканцэнтраваныя сядзібы ўсіх галоўных арганізацый і інстытуцый беларусаў Польшчы. Большасць беларускіх суполак стварылася ў апошнія дзесяцігоддзі, але ёсць і даўнія, якія налічваюць дзесяткі гадоў і маюць сваю адметную спецыфіку. У 21 стагоддзі беларуская супольнасць Беластоку пастаянна папаўняецца эмігрантамі эканамічнымі і палітычнымі, якія з'ехалі з радзімы, каб быць далей ад прэзідэнта Лукашэнкі. Білоруські традиції Білостока і Білосточчини мають свої глибокі корені злому 19 і 20 століття. Треба пам'ятати, що менавіта з території Білосточчини були так само і кореспонденти нашої Ніви, які писали у Вільню. І так само в міжвоєнний період na Białostoczni byli organizacje kształtu i politycznych partii białoruskiej, byli tak samo organizacje kulturne i mają do czynienia w Białostoku, tak samo i z białoruskim teatrem w międzywojennym periodzie, gdzie jego na przykład fonda teatru malował sam Drazdowicz. Tak że białoruskie tradycje Białostoka dawnie, one byli, nie istniewali do 56 roku, kiedy u Polski nie było możliwości stwarzać komunistycznej organizacji nacjonalnych mniejszości. Po śmierci Stalina w 1953 roku, 3 lata później, w 1956 roku, w ramach Adligi była zgoda na stworzenie organizacji nacjonalnych mniejszości w Polsce dla wszystkich, i w tym liku białoruskiej. I wtedy w 1956 roku znikła mianowita Białoruska Громадське культурне товариство z siedzibą w Białostoku i w 1956 roku znikł Tygodniowik Białorusów w Polsce Niwa. Tak że my w tym roku mamy jubilej 65-годдя tych organizacji. I wtedy możemy mówić про безперепинне існування білоруськості у Білостоку у вигляді сядзібы Білоруського громадського культурного товариства і сядзібы редакції Ніва, яка зміняла кілька разів свою локалізацію. Организация под назвой Белорусское громадско-культурное товариство возникла у минулым стагоддзі, а докладно кажучи, у 1956 году. Так что у нашей организации уже шматгадовая история. Ну, это час пасляваенны, не так шмат часу пройшло пасля заканчэння Другой сусветнай войны. Вядома, что спакон веку, як мы тут называем, на территории Белосточчыны ці ўсходняй вось Польшчы, паўночна-ўсходняй Польшчы пражываюць кампактна беларусы, насельніцтва беларускага паходжання. І гэта як бы карэннае насельніцтва, што мы звычайна пры розных нагодах падкрэсліваем, што гэта не дыяспара, карэннае беларускае насельніцтва. Так лёсам наканавана, што зараз, ну не зараз, а многія нават стагоддзі жылі і жывем зараз у межах Польшчы. Так? І вось, напэўна, патрэбы гэтай нацыянальнай меншасці, беларускай нацыянальнай меншасці былі асноўнай прычынай стварэння такой арганізацыі, якая б дбала пра інтарэсы беларускай меншасці у Польшчы і была паклікана у гэты час менавіта вось гэтая арганізацыя Беларускае грамадска-культурнае таварыства. Наша арганізацыя з вялікім размахам, можна сказаць, дзейнічала, працавала, былі многія штаты аплачваны дзяржавай, атрымлівала грошы з дзяржавы на аплату хаця б штатаў, дзейнічалі павятовыя, раённыя аддзелы нашага таварыства, дзе людзі працавалі, займаліся вельмі шырокай дзейнасцю і арганізацыяй, і падтрымкай беларускай асветы, адукацыі, але асноўная дзейнасць гэта культурная, канешне, арганізацыя рознага характару культурных мерапрыемстваў. На працягу гэтых дзесяцігоддзяў пры таварыстве дзейнічалі свае
культурныя, ну, мастацкія калектывы, славутая Лявоніга, калісьці танцавальны калектыў. Больш агульна кажучы, культурная дзейнасць на карысць захавання і развіцця беларускай культуры, беларускай нацыі тут у Польшчы. Так можна вельмі коротка схарактарызаваць дзейнасць арганізацыі. У 80-м годзе, калі пачыналіся першыя страйкі, забастоўкі, узнікала салідарнасць, тады ў 80-м годзе у Варшаве і Беластоку узніклі заснавальніцкія камітэты беларускага аб'яднання студэнтаў, якое потым пачало дзейнічаць у структурах незарэгістраваных, у пэўным падполлі, пачынаўся выдаваць часопіс студэнцкі «Сустрэчы» з 80-м годзе, і таксама гэта важнае беларуская нацыянальная меншасць у 80-х годах стварыла сваю антысістэмную апазіцыю антыкамуністычную ў выглядзе сваіх незалежных выдавецтваў, а таксама ў канцы 80-х годоў узнікнення беларускага клубу, які абмяркоўваў грамадска-палітычную дзейнасць, прысутнасць беларусаў Беластока і Беласточчыны. І 89-й год тую грамадскую актыўнасць перанёс на ўзнікнення новых арганізацыяў, на ўзнікнення новых форм дзейнасці. І менавіта тады у 88 годзе было зарэгістравана афіцыйна беларускае аб'яднанне студэнтаў як легальная арганізацыя, і распачаліся з пераменамі удзел у выбарах беларусаў як самастойнай сілы на Падляшшы. Дзеля таго узнікла наша тады палітычная партія Беларускае дэмакратычнае аб'яднанне, якое перастала ўжо існаваць, але праз шмат гадоў было тым грамадска-палітычным выяўленнем. Апрача таго дзейнічала з 58 году літаратурнае аб'яднанне Белавежа, якое як адзіная сярод усіх меншасцяў была створана менавіта арганізацыйная форма пісьменніка ў Польшчы нацыянальнай меншасці, але таксама гэта адзіная арганізацыйная такая форма беларускага існавання літаратурнага па-за межамі Беларусі ў такім форме. Дзякуй Богу, літаратурнае аб'яднанне Белавежа надалей існуе, выдае свае кніжкі, гуртуе тых людзей, якія пішуць на беларускай мове. Вядома, што з узнікненнем таго пералому узнікаюць новыя арганізацыі. Гэта, між іншым, вакруг Нівы ствараецца праграмная рада тыднёвіка Ніва. Гэта арганізацыя грамадская, якая выдае Ніву зараз. Маем беларускае гістарычнае таварыства, маем асацыяцыю беларускіх журналістаў. Патрэба і развіццё часу, каб ствараць уласную школу і навучанне беларускай мове, давялі да стварэння аб'яднання бацькоў і дзяцей, якія вывучаюць беларускую мову. Абба, якое зараз займаецца тымі справамі. Маем менавіта тое, што узнікаюць і рэгіянальныя дзеянні, якія маюць аграмаднае вялікае значэнне ў лакальным вымярэнні. Думаю туды пра музей малой айчыны ў Студзіводах, якім кіруе Дарафей Фёнік. Дзейнічае беларускае таварыства «Хатка» ў Гданьску, якім кіруе прафесор Лена Глагоўская. Выпрацавана на працягу многіх гадоў такая, можна сказаць, сістэма культурных мерапрыемстваў, якія ладзіць менавіта беларускае грамадска-культурнае таварыства, часткова ў супрацоўніцтве з таварыствам беларускай культуры, якое было паклікана да жыцця у свой час і пры супрацоўніцтве менавіта з БГКТ таксама ладзіць культурныя мерапрыемствы. Калі называць самыя буйныя, гэта перш за ўсё фестываль «Беларуская песня». Пачатку года звычайна ладзім студзень, люты кожнага года. Купалле беларускае ў Белавежы звычайна першая субота ліпеня. Сталая як бы дата правядзення. Гэта і свята беларускай культуры, якое ў Беластоку праходзіць. На мой погляд, у Беластоку не зашмат беларускіх мерапрыемстваў адбываецца. Праводзім таксама цыкл беларускіх народных фэстаў. Гэта ўжо летні перыяд, і гэта па розных мясцовасцях Беласточчыны. Звычайна 10 такіх фэстаў у год арганізуем. Праводзім таксама бандароўская гасцёўня, ёсць такая імпрэза, ёсць беларускі абрад на сцэне восенню звычайна. Моя хата ў зялёным садочку, дзе прыгожа каліна цвіла.
самое молодое наше jakby dziecię, można tak сказать, это певучие семьи, gdzie сустракаюцца тыя, хто любіць śpiewać i swojakami z'являюцца, так, сем'і спяваюць. Акрамя гэтага, шэраг мерапрыемстваў накіраваных для дзяцей і моладзі. Гэта дэкламатарскія конкурсы, гэта песня для дзяцей, гэта тэатральнае мерапрыемства тэатральных калектываў. Вось такога кшталту мерапрыемствамі у асноўным займаемся на працягу года. Іх налічваецца каля 40 на працягу ўсяго года, таму што некаторыя шматэтапныя, спачатку адборачныя конкурсы, потым цэнтральныя і гэтак далей. Фінансавая падтрымка асноўная ідзе, канешне, з боку Міністэрства ўнутраных спраў і адміністрацыі. На працягу існавання арганізацыі бывала гэта, што гэта было Міністэрства культуры польскай дзяржавы, аднак зараз дзейнічаем якby пры падтрымцы Міністэрства ўнутраных спраў. Хаця для нас якby больш зразумелым было б, калі б гэта было Міністэрства культуры, якое лепш, на мой погляд, разумее патрэбы такой арганізацыі, як нашая, значыць, арганізацыя, якая займаецца культурнай дзейнасцю. Ну, але гэта не нам вырашаць, так, вырашаюць улады нашай краіны, і мы, дзякуючы вось праектам, якія кожны год падаем, атрымоўваем дафінансаванне на тыя вось мерапрыемствы, якія я назваў. Гэта асноўная наша крыніца. Многія мерапрыемствы арганізуем, асабліва тыя, якія па-за Беластокам, хаця і ў Беластоку таксама, тут атрымоўваем падтрымку з боку самаўпраў. Ці горада Беластока, ці маршалкоўскай управы, якая якby дафінансоўвае, выдзяляе нейкія сродкі на нашыя некаторыя мерапрыемствы, або ўжо гмінныя, ці гмінныя найчасцей, бургомістры, войты паасобных гмінаў ці гарадоў на Беласточчыне таксама вельмі часта падтрымліваюць арганізацыю нашых мерапрыемстваў. Вось гэта якby ў асноўным тое, хто нам дапамагае, хто стаіць якby, ці падае плячо падтрымкі арганізаванню нашых мерапрыемстваў. Ну і, канешне, Рэспубліка Беларусь да нядаўняга яшчэ часу, асабліва ў выглядзе калектываў, якія мы заўсёды запрашалі да нас на розныя мерапрыемствы, прыязджалі і прафесійныя, і аматарскія калектывы з Рэспублікі Беларусь, якія ўзбагачалі заўсёды нашыя мерапрыемствы. Ну а зараз вы самі ведаеце, час складаны, і пандэмія, і таксама палітычнага характару, якby падзеі не спрыяюць асабліва такому супрацоўніцтву з Рэспублікай Беларусь. 90-е гады, калі тое жыццё пасля 89-го году было, ну і tutaj таксама важным было ўвесь час для ўсіх арганізацыяў падтрымоўваць кантакты менавіта з тым, што адбываецца ў Рэспубліцы Беларусь, з культурнымі, літаратурнымі пераменамі, і гэта быў такі адна з важных такіх элементаў той дзейнасці, каб яднацца ponad межамі, а былі магчымасці, калі можна было лягчэй і спакайней ездзіць, то з прыходам Александра Лукашэнкі до ўлады ізноў нашыя кантакты крыху пайшлі на ўзрыў, бо мы з самых першых дзён пратэставалі вельмі моцна супраць тых дзеянням антыбеларускім і русіфікацыйным Александра Лукашэнкі, пачынаючы ўжо з рэферэндум пра пытанне двухмоўя. Гэта тады мы ўжо пратэставалі вельмі моцна перад консульствам Рэпублікі Беларусь у Біłastoku, якое было на вуліцы Варынскага тады. Зараз знаходзімся ў вельмі такой сітуацыі, што, на жаль, колькасць карэннага беларускага насельніцтва паменшваецца. Гэта вынікае з дэмаграфічных прычынаў, але для нас аграмадным выклікам ёсць тое, што мы не маем, так як іншыя нацыянальныя меншасці, апірышча ў сваёй духоўнай бацькаўшчыне. Гэта ёсць аграмадная праблема, якая у многа чым менавіта спрычыняецца да асіміляцыйнай рэчы,
яка зараз має місце на Білосточчині. Бо, відомо, без духовної батьківщини кожен пропаде, коли не буде вона узором притягувати і давати приклад потреби биття, міновіта заховування той супольної таєсності, яка є безмежна і безконтинентальна, бо на всіх континентах живуть білоруси. Беларусы ў Польшчы, у адрозненне ад лукашэнкавай Беларусі, могуць стварыць сваю арганізацыю без перашкодаў паводле заяўнага рэгістрацыйнага прынцыпу. Іншая рэч, што дзяржаўнага фінансавання на ўсіх іх недастаткова і даводзіцца здабываць сродкі праз гранты і праекты. Дапамагаюць таксама мясцовыя органы ўлады, якія ў дэмакратычнай краіне маюць уласны немалы бюджэт. Беларускія арганізацыі ў Польшчы цяжка перажываюць недахоп сілкавання беларушчынай з самой Беларусі, якая за час панавання Лукашэнкі амаль цалкам русіфікавалася. Ніякага параўнання з матэрыяльнай і маральнай апорай, якую атрымліваюць з Польшчы арганізацыі беларускіх палякаў. Выжыванне беларускасці на Падляшшы і ў самім Беластоку залежыць не толькі ад мясцовай беларускай свядомасці і актыўнасці. Беларусаў у Польшчы ад поўнага знікнення можа ўратаваць толькі беларуская Беларусь.